Беларускія партызаны, яны былі за Сталіна ці супраць Мы Сталіна? памятаем лёзунг гэты за родзіну за Сталіна, да? Ці былі беларускія партызаны за Сталіна насамрэч ці супраць? За Сталіна былі ў асноўным тыя, каго дасылалі. Вось перад вайной, уласна кажучы, былі канечныя пляны распрацаваныя на выпадак акупацыі тэрыторыі, што там вось партыйны актыў, пачынаючы ад главаў партыйных камітэтаў мясцовых, яны ўсе мусілі ісці ў лясы і там арганізоўваць партызанскую барацьбу. Некаторыя так і зрабілі, некаторыя не пайшлі, некаторыя адразу здаліся. Тыя, хто пайшоў, быў вынішчаны ў момант, власна кажучы, там праблемаў ніякіх з гэтым не было ў немцаў. Вось цяжкасці пачаліся, калі пачалі закідвацца вось гэтыя групы з вялікай зямлі. Напрыклад, група Ваўчасава, там увогуле вялікая колькасць прыйшла прафесіяналаў, добра падрыхтаваных. І яны, іхняя цель была не толькі барацьба, там, скажем, дыверсіі супраць нямецкіх войскаў, але і барацьба супраць праяўлення вось гэтага нацыянальнага, скажем так, духу, які прымушаў людзей ісці ваяваць і супраць нацыстаў, і супраць бальшавікоў. Тыя, хто змагаўся ў першую чаргу за незалежную Беларусь. І тут вось можна прыгадаць гісторыю з такой арганізацыі, як Беларуская народная партызанка. Гэтая арганізацыя ўзнікла даволі рана, яна мела сувязі неблагія на Палесе з гэтак званымі бульбаўцамі ці бульбашамі. Тады так клікалі не беларусаў, а байцоў атрадаў бульбы-бараўца. Гэта украінскія нацыяналісты, но, уласна кажучы, беларускія і украінскія нацыяналісты тут дзейнічалі заадно, мелі дамову паміж сабой. Дык вось гэтая беларуская народная партызанка, яна складалася з некалькіх атрадаў, якія ўзначальваліся атаманамі. Ну і вось тут адна з вялікіх праблемаў. Гэта дзейнасць у тых умовах, якія тады існавалі ў Беларусі. Яны, ну, власна кажучы, можна казаць, былі больш складанымі, чым цяпер. Цяпер жа у нас таксама вось гэтая тэма, што паўсюль ворагі, паўсюль агенты. І трэба ж неяк патрыётам вось думаць, з кім супрацоўнічаць, з кім быць саюзнікамі, з кім наадварот ваяваць, ад каго ідзе пагроза і гэтак далей. Вось у такіх умовах трэба было неяк наладжваць, як бы цяпер казалі, гарызантальныя сувязі. Ну добра, былі вось гэтыя атрады беларускай народнай партызанкі, былі нават сустрэчы атаманаў гэтых атрадаў, на якіх яны дамаўляліся пра сумесную стратэгію. І далей вось у той сітуацыі трэба было шукаць саюзнікаў. Добра, бульбаўцы бараўца гэта саюзнікі, але трэба пашыраць базу. І вось тут з'яўляецца такая праблема, як закінутыя з вялікай зямлі вось гэтыя партызаны-дыверсанты савецкія, якія падаюцца і страляюць-то у тым ліку патрэбны бок. Бо беларуская народная партызанка была супраць немцаў, супраць акупацыі. Там можна падчас сустрэць меркаванне, што немцы былі такімі белымі пухнатымі коцікамі, што зусім не адпавядае рэчаіснасці. Бо, уласна кажучы, ніхто не адмяняў памкненне кіраўніцтва Трэцяга райху. Тое, што пішуць, што там вынішчэнне насялення, там 30 мільёнаў мусіла па разліках загінуць ад голаду толькі ў першы год вайны, насельніцтва на акупаваных тэрыторыях. Ну, іншая справа, конечно, што гэта здзейсніць гэта было немагчымым, ды да 42-го году нават лідары райху пачынаюць змяняць так паціху стаўленне да мясцовага насельніцтва, разумеючы, што яны тут, канечне, налажалі даволі шмат. Вось. І беларуская народная партызанка, атаманы спрабуюць наладзіць кантакты, тым больш, што ім рэкамендуюць іх саюзнікі з ліку мясцовых савецкіх партызанаў, якія хоць і былі, можа, камуністамі, і, можа, былі недзе за Сталіна. Бо, зноўку, з кожнага праса нясецца вось гэта вялікі правадыр. Тут цяжка ўстаяць, мы разумеем па сваім досведзе. Вось, былі вельмі добрыя людзі, напрыклад, Урбанович, такі камуністычны партызан, і ён параіў аднаму з атаманаў вось сустрэцца з, не памятаю, ён падпалкоўнік, падаецца, Ленькоў быў, глава гэтых дыверсантаў.
І прыехалі на перамовы. Леньков адразу сходу: так, падпарадкоўвайцеся нам, то бок Москве. На што атаман кажа: слухай, не, мы за Беларусь. І вось тут часцяком у гэтых таварышаў з вялікай зямлі праяўляюцца павадкі, якія звычайна характэрныя для гопнікаў. Ведаеце, там гопнікі падыходзяць, што-небудзь чапляюцца там, чаму без шапачкі, ці дай запаліць. Вось, пакуль ты ім тлумачыш, чаму ты без шапачкі і чаму ты не можаш даць запаліць, табе ўжо месяць нагамі на зямлі. Вось так Мы жа... бачым гэта і сёння, так? Абсалютна верна. І як толькі гэта атаман казаў, што не, я не за Маскву, яго тут жа застрэлілі. І потым прыехалі ў яго на атрад і казалі: ўсё, цяпер вы падпарадкоўваецеся нам, а ваш там атаман паляцеў у Маскву атрымліваць ордэн. Вось, і што гэта ілюструе, што нягледзячы на тое, што у літаратуры пішуць, што была тут масавая партызанка ў Беларусі, яна сапраўды была, хаця ў значнай колькасці, вось, на мой погляд, на маё ўражанне, па прачытанай літаратуры, па абшчэнні з людзьмі, якія былі сведкамі гэтага ўсяго. У асноўным у лясы сыходзілі людзі, вось, якія ратаваліся ад нямецкіх рэпрэсіяў. Ну, ўсё ж былі, канешне, людзі са зброяй, безумоўна, нейкія акцыі здзейснялі, хаця тут трэба доўга разбірацца, якія сапраўды здзейсняліся, якія страты яны сапраўды наносілі немцам. Вось, но была і партызанка беларуская, якая ставіла сваёй мэтай вызваленне Беларусі і ад немцаў, і ад саветаў, і за пабудову на тэрыторыі Беларусі беларускай дзяржавы. Дарэчы, вось у чым была праблема беларускай народнай партызанкі, гэта у тым, не толькі вось гэтае, скажем так, такое існаванне ў небяспечным асяроддзі, але і тое, што яна складалася з людзей, ну, скажем так, нездольных да выпрацоўкі сваёй ідэалогіі, сваіх ідэяў. Вось была асноўная ідэя. Гэта незалежнасць Беларусі. Дарэчы, вельмі паказальная ідэя, так? За што ненавідзяць Беларускую народную рэспубліку сучасныя дзеячы? За тое, што яна дала беларусам ідэю незалежнасці. І гэтая ідэя, хоць яе там і гнабілі і знішчалі усе 30-е гады і раней, тым не менш яна дала моцныя парасткі, у тым ліку у ось гэтым, скажем так, нізавым слоі грамадства. Без адукацыі, без нейкай тэарэтычнай падрыхтоўкі, но яны ўжо арыентаваліся вось на гэтую ідэю беларускай незалежнасці, што, дарэчы, мусіць унушаць вялікі песімізм тым самым сучасным дзеячам, як яны не знішчаюць беларускую незалежніцкую ідэю, яна мае глебу, з якой усё роўна яна прарасце. Спадар Евген, я заблытаўся крыху. Глядзіце, з аднаго боку мы маем партызаны, якія былі за Беларусь, то бок яны мэтай сваёй ставілі незалежную Беларусь. А немцы, яны ж абяцалі гэтую незалежнасць, так? Яны ж так падавалі яны ўсё это. Але вы кажаце, ну, калі я правільна разумею, глядзіце, давайте разбірацца. Ёсць немец, это падчас Другой сусветнай вайны. Ёсць беларускія партызаны, вось пра которых вы рассказывалі, это тыя, хто ставіць мэтай незалежную Беларусь. Ёсць беларускія партызаны, якіх даслалі з Масквы. Ну, умоўна кажучы. Умоўна, я зараз ўсё гэта разумею. І вы кажаце, што вось гэтыя партызаны, якія ўжо былі на зямлі, яны стралялі па немцах разам з тымі, хто далучыўся да іх з Масквы. Ці стралялі яны адзін у аднаго, ці стралялі беларускія партызаны на зямлі ў тых, хто быў з Масквы? Вось такое пытанне, як польскі это анекдот, ведаеце? З захаду немец ідзе на Польшу, з усходу маскаль. У каго першага страляць? Канешне ж у немца, таму што спачатку праца, потым удовольствие. Так вось, ці стралялі беларускія партызаны, гэта сапраўдныя у маскаля, прабачце? І другое пытанне, пра каго нам Грыша Азаронак усё время распавядае, што вось калабаранты, гэта не пра тых, хто стаяў на зямлі і быў беларускім партызанам сапраўдным? Вось два пытанні. Калі казаць пра беларускую народную партызанку, гэта не тыя, якія супрацоўнічалі з немцамі.
З немцамі, канешне, калабарацыя была. Дарэчы, вось каб далей вам заблытацца і больш так грунтоўна, можна ж на немцаў перайсці. Калі дзейнічаюць, скажем так, з беларускага і савецкага боку розныя тыпы вось гэтых партызанскіх фармаванняў, немцы гэта ж таксама далёка не аднародная маса. І казаць, напрыклад, што немцы абяцалі незалежнасць, што беларусам, што украінцам, што літоўцам не, яны не абяцалі нічога. За што Бандера пайшоў таптаць зону ў канцлягер? За тое, што ён хацеў незалежнасці ўкраіны. Літоўцы расчараваныя былі страшэнна. Калі пасля сыходу бальшавікоў, а яны там, канешне, тут же паўсталі, калі пачалася атака на Савецкі Саюз нямецкая. А тут прыходзяць немцы і кажуць: не, панове, вам ніякай незалежнасці, вы штосьці тут наблыталі. Вось, і беларусы тое ж самае, былі беларускай арганізацыі, дарэчы, савецкае кіраўніцтва пра іх ведала, вось, калі пасля далучэння заходніх абласцёў Беларусі пісалі розныя справаздачы, там асобным радком выдзялялі, што так, ёсць арганізацыі украінскія, ёсць арганізацыі польскія, ёсць арганізацыі, ну, пра Літву не асабліва казалі, і казалі, ёсць арганізацыі беларускія, пералічвалі іх, пісалі, якія гарады ў заходняй Беларусі з'яўляюцца апірышчам гэтых беларускіх нацыянальных сілаў. Такім чынам гэта ўсё было. І вяртаючыся на нямецкі бок, тут кіраўніцтва Райху, гэта пачынаючы там з Гітлера, потым глава СС Гіммлер, потым Герынг, які, уласна кажучы, узначальваў тыл нямецкай арміі, плюс усходняе міністэрства Розенберга, гэта ўсё арганізацыі, установы, яны яшчэ ўнутры сабе падзяляліся, якія канкуравалі паміж сабой. У тым ліку яны канкуравалі стратэгіямі, як ставіцца да вось гэтых тэрыторыяў. І больш за ўсё, скажем так, больш дальнабачна ставіліся у першую чаргу супрацоўнікі Абверу. Вось тое, што можна назваць знешняй выведкай у пэўным сэнсе. Вось яны якраз супрацоўнічалі з беларускімі арганізацыямі, якія былі ў Берліне, і яны, ну, скажем так, разумелі, што без дапамогі мясцовых жыхароў будзе вельмі цяжка там змагацца з тымі ж бальшавікамі. І вось яны праз такое сваё разуменне маглі даць, ну, некаторае ўяўленне для беларускіх дзеячоў, як, уласна кажучы, давалі і іншым, у іншых нацыянальнасцяў, што будзе незалежнасць. А вось калі той жа, напрыклад, Гадлеўскі ксёндз, дзеяч беларускі, вось ён апантаны быў беларускай ідэяй, ён быў свой час чальцом рады БНР ад самага пачатку, фактычна. Ён выступаў з казаннямі на беларускай мове ў Менску, вось у Чырвоным касцёле. Дарэчы, Чырвоны касцёл такое вельмі знакавае месца для фармавання Беларусі, вось гэта ідэя беларускай незалежнасці, так што не дзіва, што з ім змагаюцца цяпер. І вось гэтыя людзі, якія прыйшлі з немцамі ў Беларусь з ідэяй аднавіць беларускую дзяржаву, яны вельмі хутка нарваліся на расчараванне. І, дарэчы, яны паціху так загінулі. Той жа Гадлеўскі загінуў у канцлягеры Тростянец. Івановскі быў забіты, невядома дагэтуль кім, ну і гэтак далей. Так што вось беларусам давялося спытаць вялікае расчараванне з аднаго боку, вось з боку бальшавікоў савецкіх. Гэта вось якраз тое, што адчуваецца пасля вайны. А з іншага боку, з боку немцаў, якія, падаецца, давалі нейкія спадзяванні на вызваленне, а з іншага боку яны пачалі паводзіць сабе не лепш, чым тыя ж савецкія бальшавікі, а то і горай у некаторых, скажем так, момантах. І вось такім чынам і беларусы, і літоўцы, і украінцы апынуліся у даволі няпростай сітуацыі паміж молатам і накавальняй. Тут, уласна кажучы, дарэчы, вось, можа, не дойдзе да гэтага ў далейшым. Нягледзячы на тое, што ў Беларусі пасляваенны супраціў быў, канешне, па маштабах меншым,
чым украінскія, ну і чым літоўскія ў тым ліку. Тым не менш, ні масавыя украінскія, ні літоўскія і не беларускі ўзброены супраціў яны не далі ніякага плёну. Акрамя вось гэтых лічбаў у справаздачах куснікаў і дзяржаўнай бяспекі савецкай, там колькасць забітых бандытаў, як яны пішуць, колькасць забітых савецкіх партыйных дзеячоў, колькасць забітых байцоў савецкай арміі і Міністэрства ўнутраных спраў, колькі загінула мірнага насельніцтва, вось апошні радок самы масавы, як правіла. І вось, уласна кажучы, уся гэтая ўзброеная барацьба, на жаль, ніякага плёну не дала. Адзінае, што на гэтым будуюць сваю ідэнтычнасць і украінцы, і літоўцы. А вось у беларусаў сітуацыя па-ранейшаму вельмі складаная з гэтым пытаннем. Спадар Ігін, калі я была ў школе, нам пра партызану расказвалі як пра такое. Добро, светлае, добрае, вось гэтае вечнае, але ж у апошнія гады пра партызан было шмат супярэчлівых гісторый, што яны не заўсёды былі такім ужо добром для мясцовага насельніцтва, нават унутры Беларусі. І ці ёсць нейкія звесткі пра гэта, таму што вось мы чулі і нейкія гісторыі нават пра гвалт, пра радзёрства, прабачце, як гэта. Тамара Эдельман нават у сваёй праграме ставіла такое пытанне небяспечнасці беларускіх партызан, якія змагаліся з нацыстамі без увагі на жыхароў бліжэйшых вёсак, то бок яны маглі, гэтыя жыхары пасля цярпелі ад акупантаў. Вось дзейнасць партызан увогуле насамрэч спрэчная, і ці была розніца паміж беларускімі партызанамі і іншымі? Вось калісьці, калі я вучыўся ў універсітэце маскоўскім дзяржаўным пачатак 90-х гадоў, ну, уласна кажучы, гэта ўжо 95-й год, я пісаў курсавую работу па акупацыйным рэжыме ў Беларусі. Гэта быў вельмі добры час, вельмі спрыяльны для даследаванняў, бо былі адчынены спецхраны, былі адчынены аддзелы ў бібліятэках, дзе захоўвалася літаратура, якую раней не выдавалі простым чытачам. А там былі вельмі цікавыя выданні і замежныя выданні, і выданні, якія перакладаліся на расійскую мову, якія пісаліся замежнымі аўтарамі, прычым для ўнутранага карыстання. Напрыклад, вельмі цікавая кніжка 52-го году выдання «Камуністычны партызанскі рух». Невялічкая яна была перакладзена, канешне, з купюрамі. Я яе з цікаўнасцю чытаў вялікай, бо зноўку, калі пабачыў назву, пра беларусаў, цудоўна. Бо зноўку для нас, для савецкіх людзей, Беларусь вельмі шчыльна асацыявалася рэспубліка партызанка. З гэтай кніжкі я высветліў упершыню, можа, для сабе, што не беларускі рух лічыцца такім самым ключавым і кананічным у камуністычным руху. Ключавым і кананічным лічыцца які рух, як вы лічыце, партызанскі? Падчас другой сусветнай вайны? Так, у тым ліку. Ключавым? Ён быў шырэйшым. Не ведаю нават. Не ведаю. Ну, украінцы? Кітай. Як? Кітай. Гэта тое, што пачалося ў канцы 20-х, і там, ведаеце, такія рэйды, такія аперацыі, такая масавасць. І вось гэта ўсё перарасло пасля другой сусветнай грамадзянскую вайну, уласна кажучы, да. Войны з Японіяй, гэта была грамадзянская вайна, прыйшлі японцы, камуністы заключылі з Гамінданом дамову. Ось, ну, камуністы асабліва не... Маоісты былі, не? Так, маоісты. Менавіта яны, якія перамаглі ў 49-м годзе і абвесцілі Кітайскую Народную Рэспубліку. Але пытанне Марыны было пра нашых усё ж такі. Ну, зразумела, мы ўжо на маоістаў перайшлі. Вы ведаеце, паглядзіце на склад органаў кіравання БССР пасля вайны. Гэта ўсё партызаны. Ну, пачынаем з Петра Міроновича Машэрава, пры якім, праўда, з беларускіх гарадоў была выгнана беларуская мова, у першую чаргу школы зачыніліся. Быў знішчаны гістарычны цэнтр Менску. Гэта таксама вельмі істотна для разумення, скажем, там, хто ты такі, для самаасэнсавання, для самаідэнтычнасці. Ось, і
вось гэтыя партызаны яны кіравалі, ператварылі Беларусь у рэспубліку партызанку, і шмат у чым у іх заслуга таго, што вось мы жывем цяпер так, як мы жывем. Але Так прабачце, што- я не зразумеў. Марына пытала пра тэрарызм, пра які мы гаворым зараз, да? Да, так, то бок- казалі, што гэта бандыты. Нехта ў нас у чацікі пісаў, што бабуля казала, што партызаны былі горш за фрыцаў. О. І я чула такое сярод І я чуў насельніцтва. такое ад сваёй бабуля, бо яна казала, што немцы не забіралі апошняе, а партызаны забіралі. Вось, і партызанаў яны баяліся больш за немцаў. А Немцы я чуў, рэдка што здымаліся. гэта такая тактыка вайсковая, і без гэтага ніякага партызанскага руху быць не можа. Яны павінны так сябе паводзіць, яны павінны трымаць у страхе насельніцтвамі Сваё насельніцтва. сваё менавіта, каб вось таму што такая Больш за тое, гэта ж іх, уласна кажучы, база, не хочацца казаць кармавая, но так яно і ёсць. Ну, уласна кажучы, тут зноўку прэтэнзія, вось, што забіралі апошнюю ў першую чаргу, бо астатнія партызаны і украінскія, і літоўскія, яны ж таксама вымушаны былі гэта рабіць. Я маю на ўвазе антысавецкія. Вось я чытаў улёткі літоўскіх партызанаў, і там зварот да жыхароў, што вы абавязаны нас забяспечваць ежай, бо мы абараняем вашу будучыню, мы здабываем гэтую вашу будучыню, і хто не будзе нас забяспечваць, той, уласна кажучы, наш вораг, тады мы можам прымяніць гвалт у дачыненні да вас. То бок не Так што залежыць тут- ад таго, пад якім колерам гэтыя партызаны былі. Скажем так, вось якраз тактыка. у гэтай улётцы літоўскіх партызанаў напісана: але мы ні ў якім разе не будзем ніколі забіраць апошняга. Вось гэта адрознівае ад савецкіх партызанаў. І вось вяртаючыся да маёй курсавой, я там напісаў цэлы раздзел пра партызанскім савецкім руху, даў навуковаму кіраўніку, ён прачытаў, казаў: тут гэта юбілей перамогі, а вы так пра партызанаў. Скончылася з тым, што я главу ўсю убраў акрамя назвы і напісаў: тэма занадта складаная для нашага часу і патрабуе далейшых даследаванняў. Вось тое, што можна пісаць і цяпер. Бо ў нас, асабліва вось праз у тым ліку і пабедабесія, карані гэта пабедабесія асобная тэма, гэта можна таксама абмяркоўваць і разумець. Вось адкуль гэта ўсё нараджаецца і дзеля чаго гэта робіцца. Но у нас пакуль, канечне, тэму вось антысавецкай партызанкі вывучаць практычна немагчыма. І тут ёсць некаторыя моманты аб'ектыўныя і суб'ектыўныя. Зноўку вось гэтая прапаганда шалёная абсалютна, якая ішла і за савецкім часам. Ну мы ж раслі вось на гэтых усіх фільмах пра вайну, дарэчы, дэманстрацыя трупаў. За савецкім часам я праходзіў са школы, уключаў тэлевізор, там ідзе вось гэты серыял, можа памятаеце, «Невядомая вайна», амерыканцы знялі. Там показывали трупы ва ўсіх, уласна кажучы, пазіцыях, ва ўсіх выглядах. І спаленыя, і не спаленыя, і з канцлагероў, і з палёў баёў, павешаныя, якія заўгодна. То бок мы ўсе траўмаванае пакаленне да немагчымасці. Спрабуюць і наступныя пакаленні такім зрабіць, дзеля таго, каб на гэтай глебе, на гэтай траўме вырошчваць пабедабесие, вырошчваць вось гэтыя абсалютна з нашага пункту гледжання незразумелыя заданні, так, там стаяць на адной назе з кнігай на галаве. Ну так. Гонар перамогі. Пра гэта мы яшчэ пагаворым з Дімай Зіцерам, педагог, як па-беларуску педагог. Настаўнік? Ну, ўсё ж такі, не. Ну, я на ўсялякі выпадак выкажу сваё меркаванне на гэты конт. Ну, выкажыце. Што гэта робіцца, па-першае, каб прывучыць дзяцей з маленства выконваць самыя дэбільныя распараджэнні. Якія бы яны не былі. А па-другое, дзеля таго, каб адшыбіць памяць. Што, дарэчы, адрознівае ад савецкага часу. Тады гэта было цікавым. Там давалі заданні, што вы вывучыце там гісторыю вось гэтай воінскай часткі ці гэтага партызанскага атраду, а яшчэ можна прайсці па месцах баёў. Гэта таксама было цікава. То бок тут было пэўнае даследаванне. А цяпер жа абсалютна гэты момант прыбіраецца.
Ну, зразумела, чаму прыбіраецца. Калі ты пачынаеш даследаваць, ты пачынаеш задаваць пытанне таму, што ты бачыш, і ты пачынаеш самастойна мысліць і падчас крытычна мысліць, што вельмі страшна для цяперашніх тамтэйшых кіраўнікоў. А калі это просто тебе сказали, вось там, крути левой рукой по пузу по часовой стрелце, а правой рукой бей по голове адначасова. О, вось гэта супер. Гэта тое, што ў патрэбах часу. Я не вось цікава, што прапагандысты яны нібыта стараюцца зрабіць гісторыю чорна-белай. Вось я зараз открываю апошняя навіна вось на Минск новости. Ксения Лебедева такая спрынасць. Если мы не будем помнить наше прошлое, у нас нет будет. Яны ўсе як то кажуць, призываюць помнить прошлое. А для іх помнить прошлое это вось советская армия, вось партызаны на іх баку, і яны хорошо. Немцы, фашисты і калабаранты, яны плохо, так? Чаму яны так себе, ну, блин, я нават, я человек, который не, ну, я не могу занять ничий бок, тому что были сярод советских партызанов, нават этих, там, хто кіраваў з Москвы, ну, были ж герои, сапраўдныя герои были, которые ахвяравалі жыццё за тое, каб перамагчы фашызм. Ці былі з боку сапраўдных беларускіх партызанаў, партызанкі, людзі, якія гвалтавалі, якія там забівалі мірнае насельніцтва? Канешне, былі таксама. Ну, але навошта падзяляць на чорнае і белае? Вось пытанне галоўнае ў мяне. Таму што і там было, ну, трагедыя жудасная, вялікая адбывалася, так? І навошта, вось навошта яны гэта робяць зараз? Ну, бо калі свет не чорна-белы, а каляровы, вы пачынаеце задумвацца, так? А чаму вось гэтыя людзі пачынаюць прэтэндаваць, напрыклад, на там валоданне абсалютнай праўдай, што вось гэтыя добрыя, а гэтыя адназначна злыя. І так можна невядома да чаго дайсці. Вось што характэрна і для нашага часу, і для пасляваеннага перыяду, калі вось была гэтая ўжо антысавецкая партызанка канкрэтная ў беларускіх лясах, гэта тое, што існаванне чагосьці незалежнага ад цэнтральнага кантролю, у першую чаргу ад Расіі, ад Москвы, не дапускаецца ў ніякім разе. Вось мы здзіўляліся, там, калі забаранялі ў нас разнастайныя неўрадавыя арганізацыі, там, ахова птушак бацькаўшчыны. Слухайце, чым яна замінае? Адсутнасцю контроля. Вось крышачку намёкам на нейкі нюанс, які перастае рабіць свет чорна-белым. Вось цяперашнім рэжымам, што ў Москве, што ў Менску, канешне, трэба рабіць гэта чорна-белым. Мы абсалютнае добро, супраць нас абсалютнае зло. Вось мы перамаглі гэтае абсалютнае зло, таму мы можам вамі кіраваць, мы маем на гэта права. Гэта, дарэчы, яшчэ з бальшавікоў ідзе. Бальшавікі ж, вось уся гэтая камуністычная партыя да канца свайго існавання чым апраўдавала сваю ўладу. Яны не маглі легітымізавацца праз выбары, бо ўсе разумелі, што гэта такое. А яны легітымізавалі сабе праз перамогу ў грамадзянскай вайне. Мы перамаглі ў гэтай страшнай грамадзянскай вайне, усё кепскае, усё злое, усё старое, і таму мы маем права кіраваць. Цяперашнія кажуць, мы падкрэсліваю, яны кажуць пра сабе. Мы перамаглі, гэта не проста, што там тата чалавека, які нарадзіўся на пачатку 50-х, загінуў падчас Вялікай Айчынны. Гэта людзі, якія не маюць ніякага дачынення, якія нарадзіліся ўжо пасля гэтай вайны. Яны кажуць, што мы перамаглі. Мы нашчадкі пераможцаў, яны кажуць пра сябе, нашчадкі. Такое бывае, хоць гучыць, што мы перамаглі, прычым зноўку падкрэсліваецца, што адны супраць усяго свету. Ну так. Ужо не проста там раней казалі, што ўся Еўропа працавала на Трэці Райх, цяпер кажуць, увесь свет працаваў на Трэці Райх, увесь свет быў супраць Савецкага Саюзу, Савецкі Саюз адзін выступіў супраць гэтай навалы, супраць гэтага фашызму. Спыні чалавека, запытай, што такое фашызм, хто скажа? Хто скажа, што такое фашызм? Не. Яны ўсе разумеюць, гэта вось тое абсалютнае зло, якое перамаглі нашыя дзяды, якое перамаглі нашыя кіраўнікі, і цяпер мы змагаемся супраць яго.
Гэта вось, дарэчы, тое, што набліжае цяперашнія рэжымы да рэжымаў нацыстоўскіх, фашыстоўскіх, да таталітарных рэжымаў, што мабілізацыя насельніцтва супраць нейкай знешняй пагрозы, як правіла, выдуманай знешняй пагрозы. І прычым гэта ўтварае, вось гэта супрацьстаянне выдуманай пагрозе, гэтае самае грамадства, атручанае гэтай ідэяй, пераўтварае ў пагрозу ўсяму наваколлю. Сведкамі чаго мы, уласна кажучы, з вами і робімся. А гэта робіцца толькі дзеля захавання ўлады, больш не... Чаму яны ніяк не супакояцца? Не, чаму? Ну, скажам, для рэжыму Беларусі можа быць захаванне ўлады, хаця я ўсё ж такі працягваю думаць, што ў кіраўніка рэжыма ёсць такія мары, фантазіі пра Крэмль. Што тычыцца расійскага рэжыму, тут ўсё куды складаней. Тут ёсць ідэя, народжаная даўно, яшчэ ў 18-м, на ў большай ступені сфармаваная ў 19 стагоддзі, такімі цудоўнымі людзьмі, як, напрыклад, Дастаеўскі. Гэта месіянства, месіянская роля рускага народу, гэта ідэя імперыі, якая, скажам так, прыкрываецца гэтай месіянскай місіяй. Тое, што Расія ці рускі народ маюць вось гэтую задачу глобальную выратаваць свет ад зла. Ось тое, што вельмі добра перагукаецца з той канцэпцыяй, якую яны ставяць за другой сусветнай, ці за вялікай айчыннай, як яны любяць казаць, бо зноўку другой сусветнай для іх не існуе, бо была толькі вялікая айчынная, вось бітва абсалютнага добра з абсалютным злом, дзе добро перамагло і працягвае перамагаць. То бок вы верыце, што гэта яны... Прабачце, верыце. Вы лічыце, што гэта яны вераць у это папросту? Вось Пуцін, это, ну, ён шизануты. Ведаеце што? Вось цяпер, калі слухаеш гэтых хорошых рускіх, дарэчы, дзякуй, што запыталі ў Гудкова ў мінулы раз тое, пра што мы з вами размаўлялі. Ён, падаецца, пацвердзіў тое, што я западозрыў у ім. Дык вось яны, гэтыя хорошыя рускія, усю віну валяць на Пуціна. Што вось Пуціна не будзе, ўсё будзе цудоўна, мы пабудуем вось гэтую цудоўную Расію ў будучыні, а вы, куды вы падзенецеся, вы да нас усё роўна далучыцеся, бо так наканавана лёсам, бо дэмакраты заўжды аб'ядноўваюцца. Вось, і мы бачым, што Пуцін, ён не ён утваральнік гэтага ўсяго, ён замова расійскага грамадства. Задоўга да Пуціна, вось я пражыў 90-е гады ў Маскве, абшаўся і з тагачаснымі інтэлектуальнымі элітамі, і з будучымі элітамі, разам з імі вучыўся. І я бачыў, наколькі расейцы, яны прасякнуты вось гэтай імперскасцю. Нават добрыя людзі, з якімі я сябраваў, працягваю сябраваць. Не, яны так глядзяць, што Беларусь. Слушайте, ну што тут, калі Тамара Натанна Эдельман у нашым эфіры кажа, што ну якая розніца там у двухмоўі, напрыклад, у Партугаліі двухмоўі, кажа, што гэта добра. У Швейцарыі, і ніхто там не... Яна нават не задае сабе пытанне, да, што ну, на Швейцарыю там нямецкамоўная частка не прэтэндуе купаваць яе там, ці ў Партугаліі, так, гэта меншасць моўная. Это ўжо іншая тэма, і напрыканцы вось тэмы пра партызанаў, а наши гледачы і гледачкі запытваюць, дзе пра гэта прачытаць, што вы параілі? Тут зноўку гіганцкая праблема, вось тое, што гэтая праблема выцякае з канцэпцыі процістаяння абсалютнага добра абсалютнаму злу. Зло не можа гучаць, а тым больш, калі гэтае зло выступае за такую злую ідэю, як беларуская незалежнасць. І таму не пісалася нічога. Вось мы з вами размаўляем пра партызанаў, добра, но былі ж арганізацыі пасля вайны, якія былі мірныя, былі арыентаваны на мірныя сродкі барацьбы, але яны ставілі сваёй мэтай незалежнасць Беларусі, прычым гэта былі не ветэраны беларускага руху, гэта былі маладыя людзі, якія толькі адвучыліся, якія толькі дэмабілізаваліся з арміі, савецкай арміі, падкрэслю. Вось такія арганізацыі, як, напрыклад, Чайка ці Саюз вызвалення Беларусі, дарэчы, вельмі цікава, Саюз вызвалення Беларусі,
гэта назва справы пачатку 30-х гадоў, пад якую ГПУ вынішчыла беларускую інтэлігенцыю. Фактычна вынішчыла. Тады яшчэ не было расстрэлаў, но 10 год давалі, і гэтыя людзі з'язджалі з Беларусі і больш ніколі не вярталіся, бо ўжо ў 37-38 іх бралі па іншых справах, па іншых артыкулах і ўжо вынішчалі фізычна. Дык вось з'явіўся, незалежна ад той справы, Саюз вызвалення Беларусі, дзе маладыя беларусы, паэты, выкладчыкі, зноўку там былі з дзяржаўнымі наградамі за ўдзел у вайне людзі, параненыя. Яны паставілі сваю мэтай вызвалення Беларусі праз агітацыю, праз прасоўванне ідэі незалежнасці. І гэтыя вось людзі, ну, канешне, іх вельмі хутка выкрылі, арыштавалі, кагосьці расстралялі, кагосьці саслалі. Но цікава тут, вось вяртаючыся да пытання, што пачытаць, паколькі няма інфармацыі, яе хавалі. Нават у 80-х гадах пайшла плыня мемуараў тых, хто ваяваў, не было ніякіх мемуараў тых, хто змагаўся вось з гэтым антысавецкім падполлем, партызанкай пасля вайны. А яна сапраўды, яна была, канешне, вельмі актыўная, самыя актыўныя перыяды, гэта да 48-го году недзе, потым крышачку меней, потым, ну, скажем так, у сярэдзіне 50-х ужо пайшлі амністыі удзельнікам, то бок гэты рух практычна сышоў на нет. Там былі адзінкі, вось у Літве лічыцца апошні партызан, загінуў у 65-м годзе, хаця некаторыя дажылі да 88-го. Но гэта вось асобныя людзі, якія там хаваліся па гэтых самых схованках. Паўхвілінкі у нас спадарвен, паўхвіліначкі. Добра. Карацей, вельмі міфалагізавана тое, што пішуць, і з аднаго боку, і з іншага. Вось можна пачытаць Сергея Ярша, Сергей Ёрш. Ён у 90-х пачаў гэтую тэму распрацоўваць, і ён піша вельмі шмат на гэтую тэму. Гэта можна пачытаць і заадно пачытаць крытыку таго, што піша спадар Ёрш. Яго крытыкуюць, ну, звычайна, там ёсць маладыя беларускія гісторыкі, якія супраць міфалагізацыі. Там вельмі романтычна ў Ярша ўсё апісана, і прыгожа, і вельмі цікава. Но сапраўды гэта не абапіраецца моцна на дакументы. Дакументаў няма. Ці яны знішчаны, ці яны ў архівах зачыненых, чамусьці яшчэ. Вось, но чытаючы Ярша і чытаючы крытыку, я раю памятаць адно выказванне вельмі астраумнага паляка, пісьменніка Ежы Леца. Стварайце міты пра сабе. Богі іначай не пачыналі. То бок, пачынаем з мітаў, пачынаем вось гэтага падмурку романтычнага ўяўлення, як бы яго не крытыкавалі. Но гэта тое, што дазваляе нам атрымаць падмурак для ідэнтычнасці. Чаму, уласна кажучы, супраць мітаў змагаюцца. А потым мы пачынаем ужо пакрысе крытычна ставіцца да таго, што мы вось прачыталі ў гэтай міталагізаванай версіі, і потым мы спакойна фармуем ужо сваё ўяўленне і бачым, бо гэта аб'ектыўна, што ў Беларусі быў супраціў. І ўзброены, і мірны, як у тых жа арганізацыяў «Чайка» і вось гэта Саюз вызвалення Беларусі. І тады мы маем нармалёвае разуменне, хто такія беларусы і як яны сабе паводзілі ў гісторыі. І больш за тое, мы маем прыклады такіх паводзінаў, на якія можна арыентавацца. Дзякую вам вялікі за ваш час. Дзякуй, спадар. Да, дзякуй, далучайцеся до нас яшчэ і яшчэ, таму што, ну, вельмі цікава. Нават пытанні, якія нараджаюцца ў галаве, не заўсёды задаеш, таму што заслухайся. Дзякуй, спадар. Да сустрэчы. Дзякуй вам. Да сустрэчы, шчасліва.